Цэнтральным і самым складаным элементам усёй трасы стане мост праз Сож даўжынёй звыш 400 метраў. Канструктыўна збудаванне будзе складацца з двух незалежных ездавых полос. Па сутнасці інжынеры ўзводзяць два паралельныя масты. На сёння будаўнікі поўнасцю завяршылі збудаванне двух берагавых апор і перайшлі на ўзвядзенне трэцяй непасрэдна ў рэчышчы ракі. Проект распрацаваны з прыцэлам на перспектыву. Мост будзе мець вялікі суднаходны пролет шириней больше за 100 метров. Стройка сегодня разбита на несколько этапов. Левый и правый берег. Мы с вами находимся на правом берегу, где кроме ранее сооруженной насыпи ведется активное строительство моста, которое выполняет мостострой. Предполагается строительство объекта, имеющего 4 полосы движения. Объект будет построен с автобусными остановками, что предполагает в перспективе движения общественного транспорта. Данный объект будет полностью освещен, оборудован пешеходными и велопешеходными связями. На мяжы гэтага і наступнага гадоў аб'ект уступіць у актыўную фазу. Як толькі будаўнікі завершаць монтаж апор, у справу пойдзе цяжкая гідраўліка, насоўка пралётнага будынка, працэс, які патрабуе міліметровай дакладнасці. Велізарная сталёвая канструкцыя павінна ідэальна легчы на свае бетонныя падушкі.